Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі ў нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. А са мной на сувязі сёння маім суразмоўцам будзе выбітны палітычны аглядальнік Радыё Свабоды Юрый Дракахруст. Добрый дзень, спадар Юры. Добрый день. Ну, безумоўна, шмат тэмаў, якія я хацеў бы з вами абмеркаваць, пачуць ваше меркаванне, але асноўныя гэта две. Першыя пратэсты ў Расіі, дакладней, можа быць, не столькі самі пратэсты, а тое, якім можа быць іх вынік для Беларусі. І другая тэма гэта усебеларускі народны сход, так званы, якому нібыта плануюць надаць нейкую канстытуцыйнасць. З чаго пачнем? Ну, давайте со сходу, напэўна. Да, давайте со сходу. Ён наўпрост беларускі. Да, тут уже, калі нешта будзе, то наўпрост закране. І такім чынам, скажите, а вот все ж таки шмат развагаў пра тое, што там можа быць, якога там кота ў мяху нам могуць паднесці гэтыя так званыя дэлегаты сходу. Але ці ёсць падставы такія канкрэтныя меркаваць, што сапраўды там можа быць нешта такое вот з канстытуцыйнасцю ці з канстытуцыяй яны накруцяць? Гэтым разам не. Вот у лютым, праз колькі там пару тыдняў, не будзе этого. Про это, уласна, і як бы сведчыць указ Лукашэнкі пра скліканне сходу. Паводле гэтага указу там будуць абмяркоўваць вынікі пяцігодкі і планы на наступную пяцігодку. Ніякай канстытуцыі там няма. Ну, ёсць прэцэдэнт. Справа тым, што першы гэты всебеларускі сход в 96-м годзе, даўным-даўно, ён як бы склікаўся для таго, каб ухваліць, падтрымаць, прадэманстраваць народную падтрымку тагачасным зменам Канстытуцыі, якія прапаноўваў Лукашенко. Але прыгадайце, што тады Лукашенко спачатку падрыхтаваў праект, потым яго падаў парламент. У парламенте там были спрэчкі, то все 5-10. Вот. И уже как бы готовы проект Конституции, вот это самый сход тады ухвалил. Зараз ніякага проекту няма. І таму, як бы, што яны будуць ухваляць? Кота в меху? За 2 тыдні немагчыма прадставіць проект. Больш таго, сам Лукашенко кажа, што проект будзе напрыканцы году. Ну, за фактично 10 месяцев абмяркоўваць нешта, што яшчэ будзе, ну, это нереально. Это нереально. Акрамя таго, вот, літаральна учора, здаецца, стало вядома, што Лукашенко падпісаў яшчэ адзін указ, у якім як бы даручыў парламенту распрацаваць папраўкі ў закон аб рэспубліканскіх і мясцовых сходах. І ёсць думкі, што размовы ідзе пра тое, што как бы працягнуць праз гэты закон новы статус вот этого усебеларускага сходу. Але там дедлайн это лістапад, то есть до лістапада Палата прадстаўнікоў павінна падрыхтаваць адпаведны закон. Так што это все не пра люты. У лютым не будзе нічога як бы нечаканага. Ну, всякое можа быць. Але, ну, так просто не робіцца. Вот. І я кажу, в 96-м годзе Лукашенко не прийшоў на этот сход і не сказаў, вот у меня есть проект, і падтрымайце яго, як кота в меху. Нет, это было не так. Проект быў пададзены, он быў надрукаваны, і як бы на сходе там яго неяк абмяркоўвалі. Так што, магчыма, у будучыні, калі вот Лукашенко кажа, што напрыканцы году ён прадставіць нейкі праект, он будзе вынесены на рэферэндум, і магчыма там в праекце Конституцыі будзе нейкі новы статус Конституцыі этого усебеларускага сходу. Але это не зараз, это не пра зараз, это пра потым. Зараз будзе звычайны, як яно было, я не ведаю, там в 16-м годзе, у 10-м годзе збяруцца
абмяркуюць, што ўсё добра, як бы за 5 гадоў выканалі пяцігодку, і вот у нас планы на новую пяцігодку. Вот ужо в афіцыйных газетах гэтыя планы надрукаваныя, вот і все. Пакуль так. Ну, все ж таки 1996 год і 2021 яны троху розняцца ў стаўленні таго ж самага Лукашэнкі і ўсёй уладнай вертыкалі да таго, што яны робяць і як на гэта адрэагуюць як знутры, так і звонку. Зараз жа ж у нас цяпер иногда не до законаў. Яны могуць, да прыкладу, не хочу, конечно, подказывать, але такі варыянт, гэты народны сход, ён же ж такі кансультацыйны, ці там такі, ён можа прыняць рашэнне, каб параіць кіраўніку краіны пасля таго, як будзе распрацаваны праект зменаў у Канстытуцыю, ухваліць гэтыя змены сваім дэкрэтам. І Лукашенко потым скажа, ну вот же ж, вот народ мне сказаў, падтрымаў, выказаў сваю такую вот згоду на гэта, і таму вот я прымаю без всяких рэферэндумаў, абмеркаванняў тое, што мы тут падрыхтавалі. Ну так не будет. Я думаю, вы сами выдатно это разумеете. Потому что, ведаете, ну, Лукашенко, мы памятаем, уже гады 2-3 кажа, што да, вот трэба змяняць Канстытуцыю, это вельмі складанае пытанне, трэба з народам параіцца і гэтак далей. Вот. І уявіць сабе, што вот такой варыянт на каленцы, што, як кажу, сход у лютым ухваліць невядома што, кота ў мяху, а умоўно кажучы, снежня Лукашенко своим указом этого кота в мяху затвердит. Не, ну так не бывает. Причем так не бывает не тому, что там да законов, не да законов. Ну, есть пэўная манера, разумеете. Все ж таки менять Конституцию трэба урачыста, трэба вот як бы ёсць прапановы, і іх мяняе народ в выглядзе схода, які зараз збіраецца, а не 10 месяцев тому. Так не бывает. Этого не будет. Іншая справа, что может быть, это ж как бы не забаронено, он может провести еще один сход тады, поздней. Ну да, позачарговы. Магчыма, у канцы, скажем, гэтага году, магчыма, на пачатку наступнага году, але я не думаю. Я думаю, что все ж таки, ведаеце, ён прыхільнік рэферэндумаў, народ прызвычаіўся, колькі прымалася на рэферэндуме таких рашэнняў. Все ж таки мне здаецца, что вот працягнуць вот этот сход, ну это несур'ёзна. Причем несур'ёзна ў вачах у тым ліку і яго прыхільнікаў. Бо люди прызвычаіліся, ну люди памятаюць, вот в 95-м годзе галасавалі на рэферэндуме, в 96-м, в 2004-м, ну на рэферэндум же выносілася все это. А чему теперь без референдума? Ну, как-то это вот неправильно, не по понятиях, нават не по понятиях. Я в дадзеным выпадку выношу задушки, там, законы, все іншае. Вот. Так что тое, что магчыма ў новой Конституции, калі она ввогуле будзе, нейкі статус за этим сходом будзе замацаваны, там, ну, варианты с Назарбаевым, так сказать, там, что Лукашенко стане старшынём, может быть, але это не зараз, это не про зараз. Яшчэ пра Беларусь. Кожны дзень мы назіраем новыя праявы рэпрэсій у дачыненні да грамадзянскай супольнасці. Учора вечарам ізноўку дзіўныя такія прыезды АМАПу у культурныя цэнтры, у той же самы корпус, у культурную прастору другі паверх, затрыманні, пра тое, якія прысуды і за што даюць, увогуле ўжо нават не хочацца абмяркоўваць, таму што гэта не ўкладаецца не тое, што у прававыя нейкія нормы, а нават у галаве. Такае зацісканне гаек па ўсіх параметрах. Спрацуе? Можа спрацаваць. Можа спрацаваць, Зміцер, на жаль. Ну, мы бачым, што зараз сітуацыя, скажем так, іншая, чым была ў жніўні.
калі здавалася, што ну вось што днямі штосьці адбудзецца. Зараз я думаю, не у многіх ёсць такое адчуванне, што адбудзецца вось-вось. Зараз і прадстаўнікі ўлады гавораць, прадстаўнікі сілавых структур, кшталту спадара Балабы ці спадара Тэртеля пра вясну. Але і лідары пратэсту гавораць пра весну. То есть ніхто не гаворыць, што праз тыдзень ці праз месяц, вот, сказать, мы пераможем, Лукашэнкі не будзе. Зараз пра весну. Будзе весной штосьці, не будзе, то есть, ну, вот ситуация як бы такая. А тое, что этот каток, ну так, ён катится, и в этом сенсе улада могла б разважать так, что, ну, вот мы перамаглі, мы як бы подавили мяцеж, бунт там, ну, а теперь уже можно и как бы ослабить, что называется. А нет, наоборот. И вот мы бачим, то есть вы маете рацию, что по-перше, як бы поширается этот каток, пошираются репрессии, в тым ліку и на структуры далекие от политики. А с другого боку, як бы все пригадывается, что было. Вот недавно прошел процесс по протестах 14 ліпеня, калі не зарегистрировали Бабарыку. А помнят. А вот як бы, ну, як Лукашенко в свой час сказал, что кожного запомним, кожному отпомстим. Вот. Ну, вот они так и дзейнічаюць. А вот ўсё ж таки думкі ніколі не ўзнікае, што, ну, як кажуць, по делам тваім тоже ж таксама могуць запомніць і потым прыгадаць і зараз нешта рабіць без спробы зазірнуць, у чым это агукнецца. Вот няўжо не працуе такое? Не працуе. Справа в тым, что, ну, это рызыка, да. Это рызыка диктатуры, что ты будешь так затискать, что потом узорвется. Ну, Лукашенко на это ідзе. Вот. Ён такі чалавек, і вот калі ён казаў, памятаеце яшчэ на МЗКЦ, что меня можно убрать, только меня забивши. Ну, вот я думаю, что он, в принципе, готовый. То есть, вот мне здаецца, что это не человек, ну, кшталту Януковича, які на своих мільёнах, мільярдах будет сидеть в Ростове-на-Доне ці Подмосковье. Для яго галоўнае это ўлада. Как он казаў, памятаеце Гордону, а калі у меня ўлады не будет, а что я буду рабіць? И в этом сенсе, ну, он да, готовы. Вот у меня такое адчуванне, что он готовы. Ну, калі як бы скласти голову, ну, значит, скласти. Оно того варто. Это таки психологичный тип. Это не Янукович. Я в дадзеным выпадку не кажу, что это лепш ці горш. Вот, як памятаеце у Бродского, варюги мне милее, чем кровопийцы. Ну, вот Янукович варюга. Такім чынам, на ўсе гэтыя размовы пра тое, што нам ўсё ж такі неабходны унутрыграмадзянскі, агульнанародны дыялог, прымірэнне. Калі раней яны выклікалі нейкую усмешку, то зараз на іх ввогуле не варта звяртаць увагу. Ніхто на гэта не пойдзе, і найперш вось з уладнага боку. Ну, боюсь, что не, и тому, что ведаеце, ну, па-першае, таму, што яны лічаць, што яны перамаглі, а як бы, як казалі рымляне, гора пераможаным, это першае. А другое, што ўсё ж таки в этом накірунку, вот як бы дыялогу, там, конституцыйнай рэформы, в значнай ступені беларускія ўлады падштурхоўвала Москва. Это відавочна, это вядома. Вот. Зараз я думаю, что она этого рабіць не будет. Мы уже переходим с вами до другой частки нашей размовы. Вот. Яны там занятыя сваімі як бы праблемамі, а акрамя таго, ведаеце, тут такая атрымалася, ну, как бы пэўная пастка для России, такая концептуальная пастка, бо их аргументация была такая, что вот у Лукашенки там гарыць, у Лукашенки народ паўстаў, вот, и трэба, акрамя дубінак, палітычнае рашэнне.
И вот, мовляв, Александр Григорьевич, вы его шукаете. Не только, так сказать, гвалтом. А зараз Лукашенко им може в отказ сказать: господарство, вы в минулым годе политичное решение знайшли, да, которое называется новая конституция, обнуление там и все такое. И как вам это политичное решение 23 студеня сёлета дапамагло? Не? Так и мне не дапаможа. И тому я буду спадзявацца на старые дедовские методы. Они у меня спрацавали, от добра добра не шукаюць. Будзе конституция, не будзе, я подумаю, может быть и не будзе. Урэшце рэшт, так сказать, ну, конституция справа складаная, может, до 25-го года почекаем. Вот. Так что я думаю, что ну, вот этот как бы файл, он ввогуле закрывается, асабліва я кажу на фоне того, что адбываецца в России, калі и там б'юць, ну не так, правда, зверску пакуль, прынамсі, як Беларусь, але все роўна. Там вот цяпер улады таксама не спрабуюць там весці перамовы з Навальным, напрыклад. Ну так и той же Лукашенко скажа: ну вот вы з ім вядзеце перамовы? Не, и я з Тихановскай не буду. Я такія вот развагі чуў наконт таго, што вот у Расіі пачаліся гэтыя пратэсты і, маўляў, зараз Расіі будзе не да Беларусі, яны будуць сваімі ўнутранымі праблемамі больш займацца і не будзе, ну, маўляў, што скароціцца нейкая падтрымка Мінска Масквой. Ці варта на гэта спадзявацца? Не думаю. Ну, такое апріорі кажучы, можа быць. Вот. Але я не думаю, што барацьба з, так бы мовіць, рэвалюцыяй ці з пратэстамі ўжо патрабуе такіх вялікіх, скажем, грашовых выдаткаў. Я думаю, што тут будзе працаваць хутчэй іншы механізм, бо, скажем, вот у жніўні мінулага году, ну, одним из факторов, чему Путин подтримал Лукашенко, это была солидарность диктаторов, але в таким абстрактном сенсе. Вот. А вот зараз эта ситуация еще больше, мне здаецца, обвастраецца, потому что тады под ударом был только Лукашенко, а зараз под ударом и Путин. И, як казаў Лукашенко, мы с Путиным в одном човне. Ну так вот, ситуация Путина сапраўды загнала в этот човен. И в этом сенсе, як бы, я думаю, что Путин успрымае вот зараз, успрымае это як, ну, один фронт фактично. Ці фронт, так сказать, розныя фронты одной войны. Вот. И тому, я думаю, что хутчэй будзе спакуса у яго, ну, падтрымаць свайго, так бы мовіць, саюзніка по гэтым змаганні. Вось. Ну и мы памятаем, скажем, напрыканцы мінулага году там ішлі нейкія размовы про тое, што а вот можа Захад з Пуціным, з Расіяй нешта дамовіцца про Беларусь. Ну зараз ні пра што не дамовіцца. Потому что Кремль вспрымае вот это, то, что отбывается в России, протесты, это як просто як диверсию Заходу, это як напад Заходу, прикладно як Лукашенко внутри. И тому уж ці осыплють золотом Лукашенку в вынику вот такой ситуации, это не факт. Я думаю, что все ж таки экономить будут, але я думаю, что вот эти 1,5 миллиарда, якія были даденные в Сочи, это не апошние. Ну вот мой такой прогноз. Я могу помылиться, конечно, потому что, ну, справа в тым, что, ведаеце, невядомая динамика протеста в России. Калі яны разгоняцца до масштабов белорусских, то не выключено, что не до Лукашенки будет Кремлю. Вот. Но пакуль яны, ну, як мне здаецца, далекие от этого. И все-таки там, ведаете, крыху іншая ситуация. Вот як у нас, памятаете, этот был мем Саша 3%. Ну, 3% там не 3, но в принципе вот есть такое адчуванне, что як бы вельмі моцна падарваная его легитимность. В России никто не говорит Вова 3%.
і ў яго не 3%. Вот дадзенае, скажем, опытание Левада-центра, иностранного агента, так сказать, оппонента Кремля. Ну, это соотносины, скажем, по доверу, я вот бачу дадзеныя, здаецца, листопадовские. Путин 34, Навальный 4%. Это не Вова 3%. Так что можно спрачацца, ці ёсць за Лукашенком штосьці, акрамя АМАПу, але за Путиным ёсць. У тым ліку і народная падтрымка. Ну, не тое, это не так, як в 2014 годзе, калі 86, 34, это значно меньше, але это траціна народу, а это шмат. Вы сказали про вот тое, што зараз можа, скажем, адказаць Лукашенко на вяртанне, ну, умоўнае вяртанне Крымля да тэмы змены ў Канстытуцыю, магчыма, там транзіта ўлады беларускай і гэтак далей, што паглядзіце вон на сябе і вот, ну, і далей па тэксце вашым агучаным. Але скажыце, вот ўсё ж такі Кремль можа сабе дазволіць весці так, вот, як ён сябе вядзе, сыходзячы, ну, хаця б вот чыста матэрыяльна са сваёй рэсурснай базы. То есть вот ён базуецца на тым, што там маюць яны там з нафты, там з газу, з гэтага далей. Ну, фінансы ёсць, яны могуць трымацца. А ўсё, на чым трымаецца Лукашенко, пераважна гэта на дапамозе Масквы, на падтрымцы, пачынаючы ад крэдытнай і заканчиваючы такой маральнай, так бы мовіць. То есть, как бы розніца, я маю на увазе ўсё ж такі у пазіцыях. Ну, есть розница, да. Ну, и что из этого вынікае? Ну, так пакуль ему не адмаўляюць в этой падтрымцы, вот я лічу, что можа она и павялічыцца. Что ему переживать? Это я памятаю жарт моего коллеги Артема Шрайбмана в адказ на пытанне аднаго расійскага аналітыка, які сказаў, што вот у России ёсць нафта, а у вас что, у Беларусі бульба? Он сказаў: не, у нас Россия. Так что в этом сенсе, ну да, это ресурс. Ну, хотя, ведаеце, все ж таки эти размовы про то, что вот только Россия, ну, экономика не працуе, штосьці вытвараецца. Вот. Так что, может быть, не только Россия, вот, але, ну, Россия, конечно, важна. И психологичный, конечно, вот важный фактор. Вот, я не выключаю, что, ведаеце, вот, тое, што ў жніўні як бы справы пашлі так, як яны пашлі, конечно, это был ключевой момент, что Путин падтрымаў Лукашенко. Калі б ён этого не зрабіў, не выключана, что інакш бы падзеі пайшлі. І мог бы тады вот тое, пра што і Тэртель, скажем, казаў, многія аналітыкі казалі, можа быць, менавіта таму раскол не адбыўся. Раскол эліты. Что только латушка сышоў, як бы, а больш вот з таких буйных фігур ніхто. Вот тут Россия, магчыма, спрацавала. Вы сказали про чаканне вясны як з боку ўлады, так і з боку прыхільнікаў пераменаў, назовем умоўна так. Але от чаканні-то ёсць, рыхтуюцца нібыта усе бакі. Наколькі далёка могуць усе бакі зайсці? Ну і найперш бок, так бы мовіць, афіцыйны. Да гэтага часу не адпусціла беларускае грамадства словы, якія там былі сказаныя пра канцлагеры, там про востракапытных, якіх там трэба выцесняць з краіны, непатрэбных людзей і гэтак далей. Пра летальную зброю ўжывання. Тут увогуле пайшла размова пра стварэнне дружын, нібыта з былых сілавікоў, таксама са зброяй летальнай. Вот, як вы лічыце, наколькі далёка могуць зайсці? Ну, я думаю, что яны дэманструюць гатоўнасць зайсці як заўгодна далёка. Вось. А што тычыцца таго, адбудзецца ці не адбудзецца, ну, ведаеце, вот все ж таки, на мой погляд, падзеі мінулага году
яны показали, что революция – это не змова, революция – это не переворот. Революции як бы не робятся только революционерами, только революционной организацией. Леташнюю революцию кто организовал? Бабарыка? Он про ее слова не казал. Тихановский, он всю революцию просидел в турме. Тихановская, ну, ізноў жа, якая она революционерка? Там, кто? Нехта. Вот тое, што адбывалася ў мінулым годзе, працягваецца, это не было некім арганізавана, як мы прызвычаіліся, ведаеце, там, дзядуля Ленін, любімы Карпенкова, так сказать, там, загадаў матросам бегчы браць зімні палац. Ну, 2020 год у Беларусі не быў такім. Калі уж брать аналогии с российской историей, то это хутчэй лютовская революция, революция 5-го года, которую никто не организовывал. Ну, как бы ее организовывали все и никто конкретно. Вот. Так что будет у весну, все что загодно. И это вызначается не столько активностью, там, я не ведаю, Нехты, штаба Тихановской, штаба Латушки. Это... як народ вырашыць. Вот як бы народ падымецца ці не падымецца, народ, так сказать, подштурхне, вот скажем, некие жорсткія рэпрэсіі, зацісканне гаек, про што вы казалі, можа людзей спалохаць, можа людзей адштурхнуць, а можа і наадварот, як мы бачылі, дарэчы, ў жніўні, бо мы з вами разумеем, што маштабы, якія вот пратэст набыў у жніўні, у верасні, тое, што самыя розныя людзі, там і спартоўцы, дыпламаты далучыліся да этого пратэсту, я думаю, значным фактарам былі не столькі фальсіфікацыі на выбарах, якія былі далёка не першыя ў гісторыі Беларусі, уласна. Рэч звычайная, якая ў дадзеным выпадку проста людзей як бы абурыла, а катаванне. Массовые катаванні, которых ніколі в таких масштабах не было. Вот. Так что тут я думаю, что как бы можно и перегнуть жа, и как бы, ну, вот, спробы вырашыць праблему могуць ее ускладніць. Але это дастаткова абстрактныя як бы развагі, в тым сэнсе, што як яно будзе, этого ніхто не ведае. І вам на это не скажа адказ ні студэнт, ні рабочий, не бизнесовец, вот, что вы будете робить у весну. Яны могут вам сказать зараз одно, а зробить іншае, и як бы это залежить от всех, это не залежить от одного человека. Я еще раз скажу, что революция это вот калі адбывалася сапраўдная революция, вот в этом сэнсе, ведаеце, адрозненне ад, скажем, там 2010 года, 2006 года. В 2006-2010 годзе организовывали, атрымалася не шмат. А когда як бы организаторы оказываются все, то вот атрымліваецца 20-й. Крыху хацелася б закрануць міжнародную тэму. Що ж таки кажуць, ну, бачна, што не хочацца канчаткова афіцыйнаму Мінску рваць заходні вектар, нейкія сувязі, хоць і пастаянна неяк там на захад наракаюць, папракаюць і гэтак далей, але ўсё ж таки рынок. Як вы бачыце далей гэтыя адносіны? Пачнецца гэты гандаль палітвязнямі, як мы бачылі ўжо кожны раз, і з надзеяй праз гэты гандаль дасягнуць нейкага пацяплення, ці гэтым разам канчаткова вот жалезную сцяну паставіць, адгародзіцца ад захаду? Я думаю, что вы маете рацию, что я думаю, уже спробы как-то нормализовать адносіны ёсць, и той самый гандаль палітвязнями, про які вы сказали, я думаю, что про это уже идут размовы. Тому что, ну, вельмі небяспечна залежыць толькі ад России. Ну, опыт показывает, что
як бы это кепскім наступствам прыводзіць. І, дарэчы, Лукашенко вот в сваіх публічных выступах ён, як не дзіўна, як мантру паўтарае тэзіс пра шматвектарнасць. Ну, зараз это выглядае дзіўнавата, калі санкцыі, так сказать, і вал санкцый нарастае. Тым не менш он это паўтарае, а спадар Савіных, які, вот, вы памятаеце, пару месяцаў таму его быў такі канцэптуальны тэкст, што трэба адмовіцца ад шматвектарнасці. Ну, вот это было, так сказать, ему ветліва дадзена зразумець, што этого, в принципе, не вашего ума справа, так сказать, як тут это будзе. Так што я не выключаю, што такога кшталту перамовы будуць ісці, і, магчыма, яны ўжо ідуць, і какие-то жесты, магчыма, могуць быць зроблены, они могуць быць в аднабаковым парадку. Дарэчы, вот тое, што Воскресенскі выказваў ідэю пра амністыю, ну, можа, это не его ўласная ідэя. Магчыма, это такой манок для того же Заходу. Вот бачите, мы можем так, мы можем. Але, ну, тогда за что-то. Вот. Так что... Ну, паколькі зараз, в принципе, вот хуткая перамога рэвалюцыі выглядае малаімавернай, прямо скажем, то, ну, какая-то камунікацыя можа і ўзнікнуць. Вот. Але ж праходзілі гэта і на захадзе не адзін раз ужо, і ведаюць, ужо разумеюць, што гэта не больш, чым гандаль, і выпусцяць гэтых, набяруць наступную партыю. І гэтым разам пойдуць ізноўку, паддадуцца на вот гэтую гульню? Ну, змейстер, могуць паддацца. І як бы могуць паддацца не таму, што не памятаюць пра тыя раунды, а тому, что... А в чым альтернатива? Вот, магчыма, вы бачили недавнюю заяву прессового секретаря Еврокомиссии, который констатовал, ну, вот уже 3 раунда санкций введены. И они не спрацавалі. Не спрацавалі. Мы спадзяемся, сказал он, что яны калісьці спрацуюць, так сказать, но вот сами по себе санкции не примусили не спынить этот каток, ни кого-то вызволить. Вот. Ну, по досведе минулых годов, вот вы кажете, что ніякага выніку. Ну, чему? Вот в 2015 году вызволили всех политвязнев. Ну да, это как бы невеликое досягнение, але у параўнанні с чым? Параўнанні с ситуацией, калі яны ёсць, то это выразны прагрэс. А ці можа чагосьці Захад дамагчыся, ну, напрыклад, санкцыямі, это не факт. Это не факт. Это не видовочно. В этом смысле Беларусь – это не Молдова, это не Украина, где, ну, скажем, Захад мае какие-то, ну, институционные рычаги внутри самой краины. Вот. А в Беларуси у Заходу их нема. Ну, вот они могут ввести санкции. Ну, вот я вам кажу, что кажа прессовый секретарь Еврокомиссии. Он кажа, что, ну, пакуль они не дзейнічаюць. Может быть, их пашырэнне паўздзейнічае, а может быть, и оно не паўздзейнічае. И тому какие-то прапановы Менску могут и, ну, прынамсі разглядацца. Я не выключаю гэтага. И я еще раз повторяю, не тому, что как бы Лукашенко кто-то поверить, а тому, что параўноўваць ситуацию будут не с, умоўно кажучи, 8 жніўня минулого году, а с цяперашнім, когда сотни людей сядзяць, и калі катится гэты каток. Калі каток спынится, так ці інакш, с касаваннем санкций, не с касаваннем санкций, ну, калі он спынится, это будет прогрессом. Ну, але ж ідуць размовы ўжо нават пра 4-й пакет санкцый, то што можа да іх і не дайсці, а пачнецца гандаль. Ну, можа і дайсці, але ведаеце, ну, это як бы вечная дилемма. Пакуль мы не бачым, и это, я кажу, это не мое меркаванне, а это вот меркаванне прадстаўніка Еврокомиссии, что каких-то зрухаў у палітыцы афіцыйнага Менску не назирается. По тых опциях, как бы, которые важные, это люди за кратами и интенсивность репрессий.
людей за кратами более, интенсивность репрессий не падае. Ну, она як бы падае, может быть, в тым сэнсе, что, скажем, просто меньш людей выходит, и тому их меньш затрымліваюць. Але я думаю, что адсотак застаецца той самы. И в этом сэнсе, ну, я кажу, может быть, новый пакет, так сказать, и спрацуе, а может и не. Зразумела. Ну, вось такая сітуацыя не вельмі аптымістычная, скажем прямо, але Я выбачаюсь. ну, не ваша вина. Як там у фільме казалі, не мы такія, жыццё такое, да? Ну, может быть, калі б я казаў нейкія больш аптымістычныя рэчы, я б, можа, натхніў больш слухачоў, але мне не хочется хлусіць. І гэта самае галоўнае, хлусня гэта тое, што вельмі абурае заўсёды, ад каго б яна не гучала, і беларусы гэта прадэманстравалі і мінулым годзе і сёлета. Дзякуй вялікі. Юрый Дракахруст, Зміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас.